Гамяльчанин Миколай Владимирович попросил привести в порядок участок дороги поблизу вёски Марковичи Гомельского района. Зараз яна гравійная, однако сельгастехника периодично разъезжая полотно. Возили в косовку на зерноток зерно. И тяжелая техника, она продавила вот этот гравийный слой. И вот эти все, мелкие вот эти все, которые связывающие частицы, они ушли. Кіраўнік рэгіёна адзначыў, што неўзабаве будзе складзены спіс дарог, якія адрамантуюць у бліжэйшую пяцігодку з улікам запатрабаванасці і нагрузкі. Канкрэтны адказ па гэтым участку будзе дадзены на працягу лістапада. Верстаем план в дорогах, их состояние, потому что за один год все дороги невозможно сделать. Что будет делать конкретно в 26-м, 27-м, на всю пятилетку. То есть там будут прописаны конкретные дороги. И вы будете понимать, что впереди, что за вами. Жыхарка аграгарадка Шчадрын Жлобінскага района працуе ў гаспадарцы вагаўшчыком. Пенсіянерка непакоіцца, што яе пасада ў будучым можа скарачацца, і яна страціць працу і выдадзенае жыллё. Разбираемся в рамках закона, свяжемся и с районом, и с хозяйством, чтобы урегулировать этот вопрос. Не волнуйтесь. Галіна Барысаўна з вёскі Чырвонабярэжжа прапанавала павялічыць колькасць дзяржаўных маршрутак накірункам Лельшыцы-Гомель. Губернатар запэўніў, што сітуацыя будзе вывучана. Калі сацыяльны стандарт выконваецца, то дабаўляць рэйсы немэтазгодна. Гэтыя і іншыя пытанні разгледжаны і ўзяты на кантроль. Усім звярнуўшымся дадзены тлумачэнні.